Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие дети, дорогие дорослые, всем привітання на святой імши, третю звичайну неділю. І сьогоднішня імша, вона може бути така, як усі інші, але кожна зустріча, не ведаю, з нашими сябрами, вона може бути іншою. І нашим таким найлепшим сябрам, про якого сьогодні почуємо у Слові Божим, з'являється Єсус Христос. Той, який завжди хоче з нами зустрічатися, той, який завжди нас любить, не глядячи на наші, може, неправедності, не глядячи на наші грахи, він завжди клопотиться про то, як бути з нами і бути у нас. Сьогодні під час цієї святої мши молимося за померлую Ядвігу у третій год після її смерті, просимо ласку пробування у Божому владарстві. Так само довіряємо Богу всі наші інтенції, просьби, з якими приходимо на цю святую мшу. Як ми могли годно молитися, перепросимо Бога за наші грахи. Сповідаюся Богу усімого, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занятанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятішу, завсёди Анну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного.
Молимся. Усемогутный вечный Боже, кируй нашим життем поводле Твоей воли, каб мы у ім'я Твоего умилованного Сына были щедрыми на добрые учинки праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Неемії. У тыя дні прынёс святар Эздра книгу Майсеевага закону у першы дзень 7-га месяца на сход мужчын і жанчын і ўсіх, хто мог разумець. І чытаў яго на плошчы, што перад воднаю брамай, ад світання да сярэдзіны дня, перад мужчынамі і жанчынамі і тымі, хто мог разумець. І вушы ўсяго народа былі ўважлівыя да кнігі закону. Стаяў жа кніжнік Эздра на зробленым драўляным узвышанні. І разгарнуў Эздра кнігу перад вачыма ўсяго народа, а стаяў ён вышэй за народ. І калі разгарнуў яе, увесь народ устаў. Благаславіў Эздра вялікага Пана Бога, а ўвесь народ адказаў: «Амен, амен», падымаючы рукі свае. І кланяліся і падалі на калені, тварам на зямлю перад Панам. І чыталі кнігу закону Божага выразна, і тлумачылі, і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелым тое, што чыталася. Тады намеснік Неемія і Эздра, кніжнік і святар, і левіты, якія вучылі народ, сказалі ўсяму народу: «Дзень гэты святы для Пана Бога нашага. Не смуткуйце і не плачце», бо ўвесь народ плакаў, слухаючы словы закону. І сказаў ім Неемія: «Ідзіце, ешце тлустае і піце салодкае, і пасылайце часткі тым, хто не прыгатаваў сабе, таму што святы гэты дзень для Пана нашага. І не смуткуйце, бо радасць Пана – гэта моц вашая». Гэта Слова Божае. Словы Твое, Пане, дают житё вечное. Словы Твое, Пане, дают житё вечное. Закон Пана досконалый, умацовывает душу, свечение Пана верное, и оно дает мудрость простым. Словы Твое, Пане, дают житё вечное. Загады Пана справедливые, и радуют сердце. Наказ Пана ясный, просветлее очи. Словы Твое, Пане, дают житё вечное. Бо есть Божия беззаганная и вечно трывает. Присуды Пана правдивые, и усе справедливые. Словы Твое, Пане, дают житё вечное. Нехай словы моих уст
скала и мой Откупитель. Словы Твое, Пане, дают житье вечное. Читання першага паслання святого апостола Паўла да Карынцянаў. Браты, як цела адно, але мае шмат частак, якія, хоць і шмат, складаюць адно цела, так і Христус. Бо ўсе мы адным духам ахрышчаныя ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоены адным духам. Цела – гэта не адна частка, але шмат. Калі скажа нага, я не веру, таму не належу да цела, то ці ж яна не належыць да цела? Калі скажа вуха, я не вока, таму не належу да цела, то ці ж яно не належыць да цела? Калі ўсё цела – гэта вока, то дзе ж слых? Калі ўсё слых, то дзе нюх? Цяпер жа Бог змясціў часткі, кожную паасобку ў целе, як захацеў. А калі б усе былі адной часткай, то дзе цела? Цяпер жа частка шмат, але цела адно. Не можа вока сказаць руцэ: ты мне не патрэбна, ці таксама галава нагам: вы мне не патрэбныя. Але ж часткі цела, якія здаюцца найслабейшымі, нашмат больш патрэбныя. Тыя ж, якія нам здаюцца больш непачэснымі ў целе, мы больш ушаноўваем, і нашыя непрыстойныя маюць больш прыстойны выгляд, бо нашым прыстойным гэта не трэба. Але Бог сфармаваў цела, даючы ніжэйшым большую пашану, каб не было падзелу ў целе, але каб усе часткі рупіліся адно аб адно. Таму, калі церпіць адна частка, церпяць ёй усе часткі. Калі праслаўляецца адна частка, з ёй радуюцца усе часткі. Вы ж цела Христовае, а паасобку часткі. Адным Бог паставіў у касцёле найперш апосталамі, другіх прарокамі, трэціх настаўнікамі, потым даў моц, потым дары аздараўлення, дапамогі, кіравання, розныя мовы. Ці ўсе апосталы, ці ўсе прарокі, ці ўсе настаўнікі, ці ўсе цудатворцы, ці ўсе маюць дар аздараўлення, ці ўсе гавораць мовамі, ці ўсе тлумачаць. Гэта Слова Божае. Спасил меня вешать добрую новину убогим, послал меня вешать вызволение полонным. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie.
паколькі многія браліся скласці апавяданне пра падзеі, якія адбываліся сярод нас, як перадалі нам тыя, хто ад пачатку быў відавочцам і слугою слова, вырашыў і я дакладна прайсціся па ўсім ад пачатку і апісаць табе пра ўсё па парадку, найшаноўнейшы Тэафіле, каб ты пазнаў праўдзівасць таго, чаму ты быў навучаны. У той час Езус вярнуўся ў моцы духа ў Галілею, і разышліся чуткі пра яго па ўсёй ваколіцы. Ён навучаў ва ўсіх сінагогах, і ўсе яго славілі. І прыйшоў ён у Назарэт, дзе быў выхаваны, і ўвайшоў паводле свайго звычаю ў дзень суботні ў сінагогу і ўстаў, каб чытаць. Яму падалі кнігу прарока Ісаі. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Пана на мне, бо ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім. Паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок. Каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана». Закрыўшы кнігу, ён аддаў яе слузе і сеў, і вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго, і ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы пачулі». Гэта слова Пана. Христе, Прашаю дзяцей сюды бліжэй, да? Сёння ў мяне можа быць канкурэнцыя, бо там кролік Казік таксама збірае дзяцей у яслях. Я нават раней не ведаў, што ён там знаходзіцца падчас кожнай імшы у 12 гадзін, а ён там, да, таксама слухае Божае Слова. Адразу хацеў апраўдацца, што я не дыскрымінаваў сёння брата Сяргея. Ён учора меў сустрэчу з рыцарамі святога Францішка, таму сарваў голас, можа трошкі яшчэ прастыў, таму вось сёння не чытаў нават Евангелле, будзе слухаць разам з вамі, з усімі. Я спадзяюся, што усе слухалі уважліва і нават дзеці сачылі вось па сваіх зярнятках сённяшняе Евангелле. Хто памятае Евангелле, аўтар сённяшняга Евангелля? Хто, як звалі аўтара сённяшняга Евангелля? Святой Лука. Правильно, святы Лука, чо так не смела? Святы Лука, да, і святы Лука, ён, быў такім чалавекам. Як вы думаеце, ён бачыў Езуса ці не? Бачыў Езуса? Жывую, вось так, як вы мяне бачыце. Бачыў ён Езуса ці не? Хто, версіі? Нет. Цікава, чаму ён не бачыў? Але ты права, ён не бачыў Езуса. Ён не бачыў Езуса, ён быў вучнем святога Паўла, быў лекарам і таксама, таленавітым пісарам, да, ці, скажам, такім, хто мог напісаць прыгожа розныя апавяданні, і ён таксама з'яўляецца аўтарам сённяшняга Евангелля. Ён стаў хрысціянінам нашмат пазней, ужо пасля таго, як Езус памёр і ўваскрос. І ён сёння піша пісьмо, да, мы чулі, пісьмо да каго? Да каго? Як вы думаеце, хто там, прачытайце мне, як звалі таго чалавека, да которага святы Лука, евангеліст, піша пісьмо? Што, няма версій? Алло, дзеці, слух. Шукаюсь, а я думаю, не помняць. Ладно, такі слова. Теофиля. Теофіль, да, Теофіль, у нас Теофілі, хто-то ёсць Теофіль? Не, нема. Ладно, гэта рэдкае імя, да, і тады выкарыстоўвалася дастаткова часта, але Теофіль быў сябрам Лукі, і который чуў таксама пра Евангелле, который, вось, наверное, быў вучнем, который слухаў зноў жа іншых вучняў, которые бачылі Езуса, так як Лука. Вось, і Лука яму піша, што вось, паважаны Теофіле, пішу табе, можна я трошки возьму, падгледжу, вось, кажа, што
А тут нема гэтага. Ці ёсць? Ёсць? Ладно, сёння. А, да, ёсць, точно. Ёсць. Вось. Але Лука гаворыць, каб ты пазнаў праўдзівасць таго, чаму ты быў навучаны, да? Праўдзівасць таго. І Лука як бы вось па прыкладзе вось гэтага здарэння, калі Езус хадзіў па розных сінагогах, ён меў ужо аўтарытэт, яго лічылі вялікім настаўнікам, і ён прыходзіць куды? Прыходзіць. Хто там памятае, куды Езус прыйшоў? От ты маладзец сёння. У Назарет. Да, у Назарет. А што такое Назарет? Які это горад Назарет? Чым ён вядомы? Назарет. То, што ён там нарадзіўся. Вельмі добра, сестра, трэба вось гэтай дзяўчынцы, не знаю, сёння падарунак не кідаць. Так што кроліка на дзень патрымаць да хаты. Я думаю, бацькі, можа, не будуць вельмі задаволеныя, но але. Вось. Да, сапраўды, гэта горад быў там, дзе Езус нарадзіўся. Ён прыйшоў на сваю малую радзіму і зайшоў у сінагогу для таго, каб вось чытаць разам з іншымі святое пісанне. Да? А тое, што ён быў вядомы, то яму далі прачытаць. Як вы думаеце, з чаго Езус пісаў вось гэтае прароцтва Ісаі, да, которое пачынаецца такімі словамі, там, «Дух Пана на мне, Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім». Як вы думаеце, з чаго Езус чытаў? З кніжкі? З кніжкі? Да? З кніжкі, да? Хорошо. З кніжкі ён чытаў. Я вам скажу, што нет, вы не правы. Таму што, хто ведае, калі была надрукавана першая кніжка? У якім годзе? Ага. Я думаю, што і дарослыя не ўсе ведаюць, але я прачытаў. Нет, не ў Назарэце. У 1453 альбо 55 годзе быў такі чалавек Ян Гутенберг на тэрыторыі Нямецчыны, і ён надрукаваў першую кнігу. Ён вынайшаў як бы спосаб друкавання кніг. І добра, якая была кніга першая надрукаваная? Як вы думаеце? Першая ў свеце, першая ў гісторыі чалавецтва кніга. Біблія. Адкуль ты ведаеш? Маладзец, сестра, ёй тоже подарок. Да, кроліка раздвоім. Вось. Сапраўды, першая кніга, надрукаваная ў свеце, гэта была Біблія. Яна пазней называлася таксама Біблія Гутенберга. Да? Вось, і да сённяшняга дня таксама нават там 30 больш экземпляраў захавалася, да, ў розных музеях па ўсім свеце. Але гэта таксама падкрэслівае нам тое, што вось сапраўды Біблія, святое пісанне, з'яўляецца вельмі важнай кнігай. Хоць Езус не чытаў з кнігі, тады былі такія манускрыпты, да, такія, можа, бачылі ў фільмах, там скруткі такія, да, яны раскручваліся, Езус вось світкі, да, ну там, да. І ён чытаў вось гэтае пісанне з кнігі прарока Ісаі. І тое, што сёння для нас, можна я яшчэ раз воспользуюсь вашым лістком, тое, што для нас важна сёння, не толькі тое, калі была выдадзеная друкам і надрукаваная першая кніжка, да, мы памятаем, што ў 1453 годзе, але важна таксама тое, што Езус кажа такія істотныя вельмі словы, што Дух Пана на мне, Ён паслаў абвяшчаць, намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, так, добрую, да, запутаўся ўжо, бачыце, так, шмат друкаванага сёння, абвяшчаць добрую навіну убогім. І вось гэтыя словы я хацеў бы, каб вы сапраўды запомнілі сёння, да? Каб запомнілі, што калі Езус гаворыць пра сябе, што Дух Пана намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну, то той самы Дух Пана таксама намасціў кожнага з нас. Калі? Калі Дух Пана намасціў кожнага з нас, каб мы абвяшчалі добрую навіну? Хто ведае? Калі? Калі ласка. Падчас хросту. Падчас хросту мы былі пазначаныя святым алеем хрызма, да, на чале нашым, на лбу. Святар калісьці паставіў такі знак крыжа, да, алеем хросту, алеем хрызма. І вось, дзякуючы гэтаму, мы можам сказаць, што мы так як Езус намашчаны
і пакліканы, пасланы да таго, каб абвяшчаць добрую навіну ў Богі. Езус сёння таксама кажа да нас, што сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі. А значыць, сёння Езус таксама высылае кожнага з нас для таго, каб мы, пачуўшы слова, тое, якое вось сёння мы слухалі ўсе разам, каб мы яго абвяшчалі. Абвяшчалі ў першую чаргу, не трэба выходзіць там на вуліцу і казаць, што я вось сёння быў на святой імшы і так далее, глядзіце, ідзіце, слухайце на мяне. Гэта дастаткова складана. Але ў простых рэчах, мы неаднаразова тут гаварылі пра гэта, што праз дапамогу маме, праз дапамогу браціку, сястрычцы, праз выкананне домашняга задання, праз дапамогу бабулі, праз усмешку і так далее. Можна вельмі шмат розных такіх рэчаў знайсці, которые не складаныя, але для нас магчымы. І думаю, што гэта таксама тычыць не толькі дзяцей сёння, але і дарослых, таму што мы пакліканы да таго, каб абвяшчаць добрую навіну. Таму што мы ўсе ахрышчаны, як адна сям'я Езуса Хрыста. У другім чытанні мы чулі вось святого Паўла, які казаў пра тое, што мы як бы адно цела Езуса Хрыста. Адно цела, якое складаецца са шматлікіх частак, а часткамі з'яўляецца кожны з нас. Няхай вось гэтае слова, якое мы сёння пачулі, будзе для ўсіх нас такой навукай не толькі на сённяшні дзень, але і на ўсё жыццё. Амен. Дзеці ідуць на свае месцы, можаце да кроліка хтосьці, не ўсе, вы ўсе не памесціцеся, і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Światło od światła, Boga sopravne, narodzone, a nie stworzone, одиносутне Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас людей, и для нашего избавления зашел с неба, и учеловечил Девы и стався человеком, укрыжован так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похоронен, сквозь Павлову Писание, и взошел на небо, сядет пророчица, и снова придет в храме, судить живых и помилует. Что не будет конца. Веру Духа Святого, Аминь, и живет Господь, и физика и сына находит, и кому разум целует с ним, який промовляв Господь, веру в один святий католицький апостольський костюм, визнаю один пост для отпущення грехов і чекаю на воскрешення померлих і життя вічне. Разам з Езусам Христом, які паклікаў нас да жыцця, у сваім касцёле ўзнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён верна следаваў вучэнню, якое перадалі яму апосталы. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго ініцыятывы дзеля пашырэння хрыстовага вучэння ва ўсім свеце знайшлі падтрымку сярод вернікаў. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны няспынна адчувалі блізкасць і любоў Бога. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках для Сямёна ў дзень нараджэння. Цябе просім. Молімся за памерлую Ядвігу ў 3 гады пасля яе смерці, каб Бог прыняў яе ў сваё валадарства ў небе. Цябе просім.
Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой імшы Божие Слово вучыла нас распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Милосердный Боже, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею складае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён праз Христа, Пана нашага. Аминь. Наполняй своим словом, Боже, Ты мяне. Дай отваги кожный день прославлять Тебе. Наполняй своим словом, Боже, Ты мяне. Дай отваги кожный день прославлять Тебе. Дай Святого Твоего Духа, хай Он нас ведет. Всемогутный, вечный Боже, славим мы Тебе. Дай Святого Твоего Духа, хай Он нас ведет. Всемогутный, вечный Боже, славим мы Тебе. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пане наш Божа, прими ласкавые святи гэтыя дары, каб яны стали для нас сакраментом збаўлення праз Христа, Пана нашага. Amen. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце. Па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Христа, Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю, усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна, госанна, госанна на вышинях, госанна, госанна, госанна на вышинях. Благословленный, кто приходит в имя Пана. Госанна, госанна, госанна на вышинях, госанна, госанна, госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа.
Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі испаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі.
перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе світу гріхи, змилуйся над нами, змилуйся. Баранку Божий, який береш на себе світу гріхи, а дари змилуйся над нами, змилуйся. Баранку Божий, який береш на себе світу гріхи, а дари нас упокоїм, подари нас упокоїм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Я святло свету, кажа Пан, хто ідзе за мною, не будзе хадзіць у цемры, але будзе мець святло жыцця. Светоч для стоп моих, светло на сердце моем.
Молимся. Усемагутны Божа, покорно Тебе просим, ученика отрымливаючи Твою животворчую ласку, мы заўсёды радовалися Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашего. Присядьте ще на хвилиночку, послухайте об'яви на наступний тиждень. Щиро дякую вам за кожну молитву, ахвяру і допомогу на користь костьола і кляштара. Асабліва дякую тим, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл, таксама тым, хто прымаў братоў з калядным пастырскім візітам. Дзякуй за прыемныя шчырыя размовы, за зычлівасць, за ахвяраванні таксама. Ўсё добрае, няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у аўторак 28 студзеня ўспамін святога Тамаша Аквінскага, прэзбітара і доктара касцёла, у сераду 29 студзеня ўспамін благаславёнай Балеславы Марыі Лямент, панны і заснавальніцы кангрэгацыі місіянерак святой сям'і. Гэта важнае свята для нашых сясцёр, таму запрашаем на супольную святую імшу вечарам у сераду, пасля якой адбудзецца адарацыя найсвяцейшага сакраменту, падрыхтаваная сёстрамі. Заахвочваем таксама пакідаць свае малітоўныя інтэнцыі праз заступніцтва благаславёнай Балеславы у там скрыначку тут. У пятніцу 31 студзеня ўспамін святога Яна Боско, прэзбітара, а ў наступную нядзелю свята ахвяравання Пана, якое традыцыйна называюць яшчэ святам Маці Божай Грамнічнай. У гэты дзень у касцёле благаслаўляюцца свечкі, якія называюць грамнічнымі. У наступную пятніцу 31 студзеня о 19 гадзіне, наступную, значыць у гэтую, которая будзе, о 19 гадзіне, значыць, пасля святой імшы, просім тых, хто можа, дапамагчы ў прыбіранні святочных дэкарацый у нашым касцёле. Таму запрашаем, каб разам трошки папрацаваць. І таксама яшчэ адна аб'ява, што ў бліжэйшы час нашу братэрскую супольнасць капуцынаў у Маладзічні чакаюць чарговыя персанальныя змены. Вось наш брат Андрэй, а іх шмат, Шастакоў гэтым разам пакідае нашу супольнасць, едзе ў Докшыцы. Вось, а да нас прыедзе брат Войцех Врублеўскі, вось, з Докшыцкай супольнасці. Брат Ігор нам яго пасылае, вось, а туды брат Андрэя забірае, так бывае. Вось, брат Войцех трошки больш аб'ёмны, чым брат Андрэй, таму добра у нас будзе больш. Вось, можа, і мы таксама станем лепшымі праз гэта. Вось, і брату Андрэю Шастакову за служэнне і ў нашай парафіі, супольнасці будзем дзякаваць і маліцца за яго падчас вячэрняй святой імшы 2 лютага о 18 гадзіне. Вось, таму запрашаем, каб памаліцца за брата Андрэя. Працягваецца пастырскі візіт у нашай парафіі, каляда, і парадак на гэтым тыдні наступны. Слухайце уважліва. У панядзелак вуліца Богдана Хмельніцкага і вуліца Спасская. У аўторак вуліца Гарадоцкая, Магістральная, Снежная і Маўчанскага. У сераду вуліца Праезд Савецкі, Віленская, Валынца, Великосельская, Янкі Купалы. Усходняя завулак Дружны, Жнівеньская вуліца, Беларуская, Камунальны праезд, Рачны праезд, 4 Красненскі праезд, вуліца Кальцавая і праезд Піянерскі. У чацвер вуліца Льва Толстога, Машэрава, завулак Энгельса, Галіцкага, Прытыцкага, Суміцкага, вуліца Грамадоўская, Ясінскага, Шаранговіча, Маркова, Абводная, Маладзёжная, Прыазёрная, Радашковіцкая, першы праезд Прамысловы, Грыцаўца, Чайкоўскага, Вольная, праезд Прыгарадны і Язэпа-Драздовіча. У пятніцу вуліца Некрасова, Новы Свет, Тургенева, Замкавая, Братоўка, Наржэўскіх, праезд Пушкіна, Вясенняя, Калядная, Паркавая, Абухова, Германа,
Красненская, Садовая, Завула, Кощепенки, Офицерская, Марата Козея, Ларина, Острожского, Лясная, Михаленка, Сонечная и першы проезд Горкага. Запомнили? Ці паўтарыць яшчэ раз? Ладно, можна будзе ў аб'явах на сайце паглядзець. Вось таму не буду паўтараць, але я не запомніў, шчыра кажучы. Але спадзяёмся, што Божая прадбачлівасць з намі, таму пападзём туды, на тыя вуліцы, якія былі прачытаны. Вось, учора адбылася арганізацыйная сустрэча новай супольнасцю нашай парафіі рыцараў маленькіх святога Францішка, ну не зусім маленькіх. Калі хтосьці яшчэ мае намер далучыцца да гэтай супольнасці, то запрашаем на наступную сустрэчу у суботу 1 лютага а 16 гадзіне ў капліцу. Урачыстая прысяга новых рыцараў святога Францішка адбудзецца таксама ў наступную нядзелю падчас святой імшы о 12 гадзіне, імшы святой для дзяцей. Вось, таксама запрашаем нашу краму, якая на гэтым тыдні трошки абновіцца. Ёсць там яшчэ і свечкі грамнічныя, толькі просьба, каб свечкі хопіць адной грамнічнай у наступную нядзелю. Не трэба цэлыя факелы запальваць, бо можна соседа падпаліць. Такія выпадкі таксама бывалі, а пажарную бяспеку ніхто не адмяняў. Вось, таму спакойна, без фанатызму. А ўсім жадаю добрага настрою, здароўя, добрага дня таксама. Няхай Бог усім нам благаслаўляе. Пан з вами. И с духом твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас в змагании. Супра спокусов и пастырь с Бога Духа. Будь с нами. Княже Войска небесного, Божию Божию, скинь у пекла сатана, и инших злых духов, я и на Твою душу снуюсь по свете. Аминь. Веселиться и пляскай долони, свято сердца своего значай. Смех снимая упады боли, о Иисус, славим Тебе. Бог твой славим Тебе, Бог твой славим Тебе, я прославляю Тебе, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе я пою. Хвала Тебе, мой Бог, я прославляю Тебе, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе я пою. Хвала Тебе, мой Бог. Нехай буде прославлений найсвятейший. Какая все-таки?